Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Мне падабаецца, калі напісанае не пазбаўляе чалавека надзеі на лепшае, натхняе яго. Калі аўтар выяўляе новы ракурс для таго, каб убачыць звыклае, штодзённае. Прызнаецца моя сённяшняя суразмоўца, тэатральны крытык, журналіст, галоўны рэдактар часопіса «Полымя» Алена Мальчевская. Вітаю вас, Алена. Добрый день. Алена Мальчевская, тэатральны крытык, журналіст, галоўны рэдактар часопіса «Полымя». Нарадзілася ў Лепелі, скончыла інстытут журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Пазней аспірантуру пры ім, выкладае на кафедры літаратурна-мастацкай крытыкі. Навуковыя інтарэсы, дакументальны тэатр, дакументальная літаратура, трансфармацыя жанраў літаратуры і журналістыцы. Працавала ў часопісах «Бярозка», «Нёман», газеце «Літаратура і мастацтва». Зараз галоўны рэдактар літаратурна-мастацкага часопіса «Полымя». Актыўна выступае ў розных СМІ як тэатральны крытык, калумніст. Алена Мальчевская, аўтар апавяданняў і кнігі казак «Шаша з левага чаравіка». Алена, па вашых словах, свет сёння культуры вельмі падзелены. Літаратары не ведаюць, што адбываецца ў тэатральным свеце, ці ў свеце мастакоў і наадварот. Выйсцем можа стаць пабудова сетак, дзе творцы розных відаў мастацтва будуць збірацца і камунікаваць. Вы кажаце, літаратару трэба выйсці з вежы са слановай косткі. Ці можа такой своеасаблівай пляцоўкай стаць літаратурна-мастацкі часопіс? Можа, і мы усяляк спрыяем таму, каб як мага шырэй ахопліваць значэнне літаратурна-мастацкі, каб не забывацца пра яго другі складнік, мастацкі. Магу сказаць, што ў нас шмат нейкіх праектаў і ў планах і рэалізаваных. Вось, напрыклад, у Віцебску у 2016 годзе пасля доўгага перапынку была адноўлена традыцыя шагалаўскіх пленэраў. І ў 11-м нумары нашага часопіса Алена Ге расказвае пра тое, як аднавілася традыцыя, чым сёння жывуць гэтыя мастацкія пленэры, як там працуюцца, што ператварылася выстава, чым папаўняецца калекцыя сучаснага мастацтва музея. Такія проста утылітарныя прыклады. Мы рыхтуем такі спецыяльны блок у ім, які будзе прысвечаны сецературы, то бок той літаратуры, якая паўстае ў інтэрнэце і з'яўляецца ў інтэрнэце. І мы, як літаратурны часопіс, канешне, хацелі б асэнсаваць гэтую з'яву. Сярод аўтараў будуць як добра знаёмыя чытачам часопіса, проста ў новым ракурсе пададзеныя імёны, напрыклад, Віктара Шніпа ці Владзіміра Сцяпана, так і новыя для чытачоў, не скажу, што для ўсіх чытачоў і аматараў беларускай літаратуры, але для палымянцаў новае імя Тані Скарынкінай. Ці ў планах у нас супрацоўніцтва ў рэчышчы сучаснай польскай драматургіі. Магчыма, мы пазнаёмім нашых чытачоў і з сучаснай польскай п'есай. Таксама ёсць закіды ў гэты бок. Мы стараемся максімальна шырока глядзець і не на гэтым ландшафце, максімальна шырока працаваць, падключацца да самых розных ініцыятыў. Як вы супрацоўнічаеце з аўтарамі, трэба ж, напэўна, планку трымаць нейкую. Наколькі патрабавальна, наколькі строга ставіцеся вы да тых матэрыялаў, якія з'яўляюцца на старонках часопіса, і ці ўсё друкуецца, што ёсць у рэдакцыйным партфелі? Канешне, не ўсё. І, канешне, ёсць планка патрабавальнасці. Строга мы падыходзім да адбору матэрыялаў, але ўсё ж такі можам сябе паводзіць крыху адвольней, чым, напрыклад, выдавецтва. І гэта, канешне, таксама ў традыцыі абсалютна літаратурна-мастацкага часопіса, і даваць, што называецца, шанец. Вось гэта славутае. Нешта ў гэтым ёсць.
Да? Вось нешта ў гэтым ёсць. І хай нехта заўтра атрымае выхад да чытача, і ўжо чытач, літаратурная крытыка будзе як бы рэагаваць на гэтую падзею. Таму вось і такое супрацоўніцтва, што ёсць строгасць, але ёсць нейкая большая адвольнасць, бо мы не выдавецтва. Сёння ж вельмі шмат тых людзей, якія пішуць. І у гэтым такім потоку інфармацыйным цяжка даволі простаму чытачу вызначыць нейкія арыенціры. Вось такім арыенцірам, фільтрам, сітам, як заўгодна можна назваць, з'яўляецца літаратурна-мастацкі часопіс. І, канешне, гэта статуснасць, калі як бы ты адабраны рэдактарамі часопіса для публікацыі. Звернемся да цытаты, з якой мы пачыналі. Мне падабаецца, калі напісанае не пазбаўляе чалавека надзеі на лепшае, натхняе яго. Калі аўтар выяўляе новы ракурс для таго, каб убачыць звыклае, штодзённае. Мяне прыцягвае унікальнасць аўтарскай мовы. Наколькі творы, якія друкуюцца сёння у часопісе «Полымя», адпавядаюць вашым літаратурным густам. Гэта мне падабаецца, але я не думаю, што рэдактар літаратурна-мастацкага часопіса ў сваёй працы павінен кіравацца толькі сваімі густамі. І ні ў якім разе часопіс «Полымя» не складаецца з толькі таго, што падабаецца мне, і што это можа мне нават не падабацца. І я магу як чытач да гэтага ставіцца досыць прахалодна, але гэта наш літаратурны працэс і місія часопіса адлюстроўваць літаратурна-мастацкі працэс такі, як ён ёсць. Я не памылюся, напэўна, што ваша вялікая прыхільнасць да тэатра. Вы давно займаецеся тэатрам, вы тэатральны крытык. Вось «Полымя» таксама часам друкуе п'есы. А які лёс гэтых п'ес, ці ўсе яны становяцца спектаклямі ў тэатрах? Скажу, што п'есы мы друкуем досыць рэдка. Такі боль тэатральнага крытыка. Пры тым, што такая цікавасць да тэатра, ўсё ж такі мы разумеем, мая, ёсць, напрыклад, асабістая цікавасць да тэатра, ўсё ж такі мы разумеем, што не так шмат чытачоў цікавяцца п'есы як такой, і іх такі тэкстам п'есы, іх такі жанр зацікавіць, як літаратура. Ўсё ж такі і гэты фокус, я не скажу, што ён моцна. Час ад часу мы звяртаемся, але я не скажу, што гэта кірунак, да якога мы там у поўнай меры спрачыніліся. І там, я не ведаю, пры сённяшніх стасунках, калі, напрыклад, раней часопіс адназначна быў, як тэкст патрапіць у літаратурную драматургічную частку тэатра. Вось там, напрыклад, ёсць часопіс кшталту «Современная драматургія». Друкуем тэкст, вось рассылаем, і гэта нейкі сродак распаўсюду. Сёння аўтар піша п'есу, стварае рассылку, націскае, і вось гэты фокус увагі, ці гэта такі вось утылітарны, мы з яго выходзім. Тэатральная крытыка, яна таксама можа быць крыху абмежаваная элітарнай публікай, якая чытае толькі на тэатральную крытыку. У тэатральнай крытыкі сёння вельмі шмат праяваў, і ты працуеш і як, скажем, рэцэнзент, і як эксперт, і адначасова ты працуеш, робячы вельмі простыя агляды, каб парэкамендаваць, на што схадзіць у наступным месяцы, што пабачыць. Так што тут праяваў вельмі многа, і чаму можа быць цікава там літаральна на 500 знакаў патлумачыць, чаму на гэты спектакль варта звярнуць увагу. Я вас працытую. Задача тэатральнага крытыка – упісаць тэатр у культурна-гістарычны кантэкст, пакінуць пра яго след, каб ён застаўся ў гісторыі.
І на ум я ключліва слухаю, думаю, калі ўсё паспела гэта напісаць. Ну вот написали все-таки. Гэта засталося, написанное застаецца. Конечно, гэта летапіс, конечно, летапіс. Тым больш, што, паглядзіце, ну, гэта вымагае сам від мастацтва, якой яно фіксацыі падаецца. Калі мы, напрыклад, звернемся да гісторыі кіно, то фактычна ўсё, што апісана, да, там, мы можам гэта адглядзець, а тэатр не. І фактычна тыя сведчанні, якія нам застаюцца і засталіся, гэта шмат у чым вось якраз гэтыя экспертныя, крытычныя ці проста глядацкія там водгукі. Это вялікі пласт, з якога мы можам даведацца нешта пра тэатр, які быў 10 гадоў назад, ці які быў 100 гадоў назад. І наші пытанні для ўсіх тых гасцей, якія прыходзяць на гэтую праграму. Што для вас значыць патрыятызм? Я не думаю, што я дойду ад слоўніка. Любоў да радзімы. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Гэты год для мяне у нейкім такім самаразвіцці цікавым стаў годам я пачала адкрываць для сябе з нейкага новага такога культуралагічнага пункту гледжання Біблію. І дзякуючы заняткам Ірыны Дубянецкай. Это вядомы герменэўт. І вось мне падаецца, што кожнаму беларусу, улічваючы яшчэ вось нашае, трэба пачытаць Біблію па-беларуску. Ну што ж, што зараз вы чытаеце, акрамя Бібліі? Як і штомесяц я чытаю чарговы нумар часопіса «Полымя» ад коркі да коркі. Цікава. Па некалькі разоў. Вось. Ну, вельмі чытаю зараз, паколькі шмат заняткаў, то чытаю нешта да занятку. Ці то па гісторыі тэорыі тэатра, ці то па журналістыкі. Але ўжо калі сказаць, я разумею, што тут нейкая патрабуецца таксама нейкая, як анансіўная. Нічога не патрабуецца шчыры адказ. Я магу сказаць кнігу, якая аказала на мяне такое ўражанне вось з апошняга прачытанага. Яна зараз у топе, скажем, расійскіх прэмій. Гэта кніга паэта, што характэрна, але які перайшоў на прозу і можа не перайшоў, выступіў, скажем, у жанры прозы і рамана. Гэта екатеринбургский поэт Алексей Сальников и его книга «Петровы в гриппе и вокруг него». Вось, напэўна, самая вялікая падзея, якая са мной здарылася у 2018 годзе, літаратурная і вельмі такая, вось, калі ўжо казаць пра кнігі, якая мяне ўразіла. Дзякую. А ваш любимый беларускі пісьменнік? Мой любимый беларускі пісьменнік? Я б сказала, што у меня есть, можно я драматурга назову, каб уже не адхіляцца ад. Вельмі люблю тое, што робіць Павел Прашко. Мне хочацца, каб гэта імя шырэй распаўсюджвалася сярод нашай культурнай прасторы. Скажу, што вось драматург Павел Прашко. Добра. А што для вас родная мова? Падмурак жыцця. Ну, конечно, мы яшчэ не паспелі пагаварыць пра вашых студэнтаў, пра вашу выкладчыцкую дзейнасць. Но я думаю, што будуць яшчэ размовы, мы пра гэта пагаворым. А я жадаю вам плёну, поспехаў. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшні мой госць Алена Мальчевская, галоўны рэдактар часопіса «Полымя», тэатральны крытык, чалавек вельмі цікавы і малады. Усяго найлепшага, да пабачэння.